2 снежня панядзелак. Вітаю гаспадарства ў Белсадзум. Сергей Подсасонны разам з экспертамі абмяркуем наступныя тэмы дня. Вайна ва ўкраіне і пытанні пра мірныя планы. Галасы пра тое, што Кіеў мае адмовіцца ад часткі тэрыторыяў на карысць Расіі. Пратэсты ў Грузіі, 5-й дзень, разгоны, затрыманні, суды і пытанне, што далей. Давайте падорым дзецям цуд, калядны збор для дзяцей, бацькі якіх пацярпелі ад палітычнага пераследу. Акцыя ад байсол і партнёраў. Канцлер Нямецчыны Оляф Шольц прыехаў з афіцыйным візітам у Кіеў. Гэта здарылася ўпершыню з 2022 года. Цяперашні прыезд не анансаваўся. Кіраўнік нямецкага ўраду сустрэўся з прэзідэнтам Зеленскім і заявіў, што ФРГ застаецца самым рашучым прыхільнікам Украіны у Еўропе. Таксама Шольц паабяцаў дадатковую вайсковую дапамогу на суму каля 650 мільёнаў еўраў. Украіна атрымае яе ўжо ў снежні. Тым часам адміністрацыя прэзідэнта Расіі правяла для віцэ-губернатараў трэнінг у пытанні фармавання ў народу вобразу перамогі. Паводле крыніцаў расійскіх медыяў, Крэмль лічыць, што вайна рана ці позна скончыцца і рыхтуецца да гэтага. Арыентавацца чыноўнікі на месцах мусяць на так званую спакойную большасць. Людзей, якія будуць задаволеныя захаваннем за Расіяй ужо заваяваных тэрыторыяў. Віцэ-губернатарам загадалі таксама сачыць за былымі удзельнікамі вайны, каб тыя не далучаліся да крыміналу ці пратэставага руху. А на відэасувязі Александр Хара, эксперт Цэнтру абарончых стратэгіяў, былы дыпламат. Вітаю вас. Добрый день, приветствую. Спадару Александр, назіраем мы ўсе за сённяшнім візітам, нібыта нечаканым Олафа Шольца ў Кіеў. Ці сапраўды гэты візіт нечаканы? Я бы сказал бы так, что это, как говорят на английском языке, damage control visit, то есть визит, направленный на то, чтобы уменьшить негативные последствия некоторых действий господина Шольца, которые мы видели в течение последних нескольких недель. Прежде всего, естественно, это звонок Путину. Первый звонок западного лидера после широкомасштабного вторжения, после того, как в конце концов даже Макрон понял, что нет смысла звонить и с фюрером русского мира разговаривать о чем-то. И, естественно, это в штыки было воспринято нашими ближайшими партнерами и друзьями. Я уже не говорю о такую достаточно жесткую реакцию самого Зеленского, о том, что он считает, что открыт ящик Пандоры, и это было абсолютно неправильно делать. По большому счету, Олаф Шольц унизил себя как канцлера, унизил Германию, не получив никаких позитивных вещей от Путина. А Путина как раз-таки уверил о том, что Запад слабый и можно и дальше на него давить. Вторая причина – это опять-таки связанная с ущербом. Кризис политический, который мы сейчас наблюдаем в Германии, был связан с нежеланием Олафа Шольца, скажем так, в новом бюджете Германии учитывать большую помощь Украине. И вот на основе вопросов, из каких фондов надо брать эти ресурсы, и, собственно, получился этот кризис. Соответственно, ему тоже надо показать, что его не совсем правильно поняли, что Германия продолжает оставаться ключевым европейским партнером Украины, который помогает. Ну и, как ожидается, во время этого визита он, по большому счету, огласит помощь Украине порядка 650 миллионов евро. В целом 10,6 миллиардов евро Германия с начала 2022 года предоставила исключительно военной помощи, потому что есть еще экономическая, гуманитарная, и плюс еще Германия как член Европейского Союза в рамках тех, скажем так, фондов. Поэтому однозначно, что мы ценим роль Германии. Ну, естественно, что мы можем ее критиковать за некоторые шаги, за некоторую чересчур большую, скажем так, осторожность, которая граничит по большому счету с трусостью. И я имею в виду прежде всего нежелание Олафа Шольца предоставлять Украине крылатые ракеты «Торус», даже после того, как и американцы дали добро своими оперативно-тактическими ракетами атакамс наносить удары по, собственно, российской территории. Хотя, вы знаете, все эти дебаты очень странные.
Согласно российскому законодательству, Крым, Донецк, Луганск, Запорожье, Херсон являются российской территорией. Естественно, кроме нескольких друзей Путина, таких как Северная Корея, Иран, Судан, никто не признает этого. Но в Конституцию они уже записали. И с самого начала войны мы наносили удары как украинским вооружением, так и западным, потому что самому Крыму, потому что самому Донецкой области, Луганской области, и никакой ядерной реакции не последовало. И я не понимаю, почему, собственно, как бы, чем отличается с точки зрения фюрера русского мира, Российской Конституции и 140 миллионов значит, адептов русского мира, чем отличается родной Донецк, естественно, в кавычках, он для меня родной, потому что я дончанин, я там родился и половину жизни прожил, и Курская область. То же самое непонятно, почему все так возбудились по поводу этого орешника, скорее всего, среднего радиуса действия значит, баллистической ракеты, когда с первого дня ударов по Украине в 22 году Россия использовала Искандеры, а Искандеры это носители ядерного оружия в том числе. Поэтому как бы ничего особенно не изменилось, но почему-то как бы вот эти красные линии в некоторых головах остаются очень жирно нарисованными, и в отличие от партнеров, которые нас поддерживают, прежде всего, естественно, Польша, Балтийские государства, Соединенное Королевство, которые говорят, красные линии в этой войне это исключительно международно признанные эти границы Украины. Все остальное является легитимным правом Украины защищать себя, и поэтому все оружие, которое предоставляется, оно может быть использовано во всю глубину Российской Федерации. Вот. Ну, в любом случае, как бы Олаф Шольц будет здесь, я думаю, что он будет говорить о разговоре с Путиным, хотя я не думаю, что там есть какая-то конкретика, и вообще как бы есть смысл как-то принимать во внимание смысл того разговора между канцлером Германии и президентом Российской Федерации. Тым не менш, калі мы звяртаем увагу на тое, якія заявы робяць палітыкі, у тым ліку, якія заявы гучаць ад Дональда Трампа, і ўнутраныя дакументы, якія таксама выходзяць у Расійскай Федэрацыі, я маю на ўвазе вось гэтую сустрэчу з губернатарамі, каб рыхтаваць ужо насельніцтва да таго, што адбылася перамога, і тое, што частка украінскіх тэрыторыяў мае адысці пад кантроль Расіі. Ці гэта рэалістычны план міру, калі Украіна будзе вымушаная адмовіцца ад часткі сваіх тэрыторыяў? Владзімір Зеленскі таксама не выключае гэтага ў інтэрв'ю Sky News. Нет, я, во-первых, не соглашусь полностью с интерпретацией слов президента Украины, поскольку я уже не один раз давал комментарии по этому поводу, перед тем послушав 3 раза то, что говорил президент. И он говорил о гипотетических ситуациях в прошлом, что нам не предложили членство в НАТО какой-то части Украины в обмен на то, что мы по факту, не юридически, откажемся на время от своих территорий и будем потом как-то дипломатически это возвращать. То есть он не говорил о том, что он согласен на такой вариант. И это было бы чрезвычайно глупо со стороны любого переговорщика на любом уровне изначально говорить о том, что ты не будешь отстаивать какие-то позиции. То есть уже такая позиция была бы в кармане у Путина, ему надо было бы наглеть и требовать что-то еще больше. И мы приблизительно понимаем, что он хочет больше и от Украины, от европейцев и от американцев. Поэтому президент не соглашался на такой вариант, тем более, что он прекрасно понимает, что как раз-таки тот же самый Олаф Шольц и, к сожалению, Джозеф Байден были противниками того, чтобы пригласить Украину в НАТО на Вашингтонском юбилейном саммите НАТО. И речь не шла о том, чтобы Украина сразу же стала членом НАТО. Естественно, этот процесс длительный, надо ратификация соответствующих соглашений в национальных парламентах, и всегда Соединенные Штаты могли бы остаться последней страной, которая не ратифицировала до того момента, когда они считали бы это с политической точки зрения или с точки зрения готовности Украины, что мы готовы и нас туда принять. Поэтому как бы мы вообще не говорим о таком сценарии, он нереалистичный был в прошлом, и он не является реалистичным в настоящем, поэтому гипотетические варианты президент не рассматривал, и я думаю, что это абсолютно понятно. Мы пока что не знаем, что будет предлагать Трамп, поскольку его надо остановить убийство. Это как бы непонятная формула, потому что можно заставить Украину и Россию прекратить стрелять на какое-то время, но это точно не решит
такие ключевые проблемы, которые есть между Украиной и Россией, между Россией и Европой, между Россией и Соединенными Штатами. Это война не только за территории, это не только война геноцидальная, поскольку большая часть русских, естественно, со своим правительством, естественно, с фюрером русского мира, хотят доказать, что не существует отдельной украинской нации, украинского государства. Это одна история. Но в 2021 году Путин шантажировал американцев и европейцев войной против Украины и хотел, чтобы американцы убрали с европейского континента, забрали свое ядерное оружие, и чтобы фактически из НАТО была выкинута Центральная и Восточная Европа. Естественно, что это абсолютно неприемлемые были условия, их даже серьезно никто не рассматривал. И однозначно, что никуда эти цели не делись, потому что цели войны Путина против Украины – это и захват Украины, контроль над Украиной, но с другой стороны, это ослабление Европейского Союза и НАТО для того, чтобы получить гегемонию в Европе. Однозначно, что европейцы на это не согласятся, и однозначно даже скептик в отношении европейцев Трамп готов будет предложить такой вариант, который не может будет реализовать. Поэтому мы можем опираться только на комментарии тех людей, которые в окружении Трампа находятся. Некоторые из них будут, ну, то есть они уже являются номинантами, как, например, Марко Рубио, либо же генерал Келлог. Кто-то из них точно будет назначен, ну, например, как советник по национальной безопасности Майк Уолтс, там нет необходимости проходить через сенатские слушания, или тот же самый генерал Келлог, который будет спецпредставителем по Украине. Но Рубио и остальные, которые, собственно, как бы тоже будут задействованы в разработке стратегии по отношению к России, к Украине, к этой войне, они как бы тоже что-то говорили. Поэтому пока что у нас нет твердой основы. Господин Келлог был одним из тех, кто написал ну, такой всеобъемлющий подход по отношению к этой войне. Но не обязательно его именно идеи будут реализованы властно господином Трампом, потому что мы не знаем, что у него в голове. Мы не знаем, как он поведет себя, как он будет реагировать на действия Путина и что он будет считать для себя победой как, ну, как президента Соединенных Штатов, как того, кто представляет Соединенные Штаты. Естественно, Украина будет на втором месте после интересов американского государства. Поэтому слишком рано об этом говорить. И самое главное, что да, я повторюсь, можно прекратить огонь. И мы уже там были. Мы были, и чеченцы были после Хасавюрских соглашений, а потом Путин, собственно, и пришел к власти через террористические акты в Москве и в других городах, через брутальную геноцидальную войну против чеченцев и покорил этот народ на какое-то время. Я надеюсь, естественно, что ненадолго. То же самое было Минскими соглашениями. Россия очень долго делала вид, что она не является стороной конфликта, что она является посредником, что она пытается как бы угомонить Киев. Но по большому счету на Россию накладывали санкции за то, что она не выполняла это. И я уже не говорю о том, что были, скажем так, потери с двух сторон до последнего момента, до широкомасштабного вторжения в Украину. Если меня не ошибает память, то в 2021 году порядка 5 человек погибло. То есть это не тысячи, как это было в 2014-2015 году, но однозначно нельзя сказать, что конфликт был заморожен. Поэтому ожидать, что Россия заморозит его и не будет нарушать любое, скажем, любой пункт соглашения, под которым она подписалась, у нас веры нет. Ну, как бы русскому, у нас есть, скажем, пословица, что русский говорит, русский врет. И дальше, что будет дальше? То есть мы сделаем паузу. То ли она будет в течение всей каденции Трампа, то ли до конца каденции, а поскольку Трамп не может быть еще раз президентом, Путин решит, что у него достаточно сил и средств, чтобы еще раз напасть и окончательно решить украинский вопрос. Что тогда? Какая будет реакция? Какие есть гарантии того, что Украина может, скажем так, удержать Россию от такого шага? А если он повторится, что мы будем в силе отбить такую атаку? Слишком много есть таких вопросов. Пока что даже опции или сценарии, если мы будем разрабатывать, их будет слишком много для того, чтобы, скажем так, реально оценить то, что может произойти. Пока что Трамп ничего сам не говорил. Он пока что рамку не очертил своих, скажем так, приоритетов и на какие жертвы он может пойти. Соответственно, оценить пока что мы этого тоже не можем.
Дзякуй вам за гэты каментар. Эксперт Цэнтру абаронных стратэгіяў, былы дыпламат Александр Хара на відэасувязі ў нас. Дякую за запрошення. Дзякуй вялікія. Больш за 220 затрыманых і 2 крымінальныя справы. У Грузіі 5-й дзень працягваюцца масавыя акцыі пратэсту. За гэты час у суд накіравалі каля 100 справаў. Затрыманых вінавацяць у непадпарадкаванні паліцыі або дробным хуліганстве і караюць штрафамі ці адміністрацыйнымі арыштамі. 2 маладым людзям 2003 і 2007 гадоў нараджэння інкрымінуюць напад на паліцыянтаў і падпал парламенту. Ім пагражае да 7 гадоў зняволення. Новая хваля пратэстаў у Грузіі пачалася ў чацвер пасля заявы прэм'ер-міністра Іраклія Кабахідзе, што Грузія прыпыняе перамовы аб уступленні ў ЕЗ да 2028 года. Пасля гэтага на вуліцы пачалі выходзіць тысячы чалавек. Найбольш масавыя акцыі праходзілі ў Тбілісі. Там перакрывалі цэнтральны праспект і будавалі барыкады. Сілавікі разагналі пратэстоўцаў з дапамогаю слезацечнага газу і вадамётаў. У адказ у паліцыю ляцелі петарды і феерверкі. Пры зачыстцы вуліцаў затрыманых жорстка збівалі. На выходных з'явілася інфармацыя, што ў грузінскі ізалятар трапілі 8 расейцаў і 1 грамадзянін Беларусі. Сёння беларуса выпусцілі, але ўручылі яму позву ў міграцыйную службу. Аператыўная інфармацыя на нашым канале ў Telegram. QR-код на вашых экранах прывядзе вас туды вельмі проста. Дастаткова навесці камеру смартфона на яго. Таксама чытайце нашу старонку belsat.eu. Далучайцеся да нашых рэсурсаў, аднак толькі ў тым выпадку, калі гэта не пагражае вашай бяспецы. Прызначаны новы міністр культуры. Гэта былы акцёр тэатра імя Горкага і расійскіх серыялаў Руслан Чарнецкі. Спачатку гэтага года ён быў дэпутатам палаты прадстаўнікоў. Яшчэ ў 2020-м Чарнецкі публічна падтрымаў Лукашэнку. Пасля гэтага ён стаў працаваць як вядоўца на праўладных канцэртах і так званых марафонах адзінства. На міністэрскай пасадзе ён змяніў Анатоля Маркевіча. Адметна, што новы міністр, у адрозненне ад райвыканкамаўскага чыноўніка Маркевіча, мае хоць нейкае дачыненне да культуры. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Міністэрства замежных справаў Беларусі падтрымала сірыйскага прэзідэнта Башара аль-Асада. Заяву МЗС выпусціла на фоне абвастрэння сітуацыі ў сірыйскай грамадзянскай вайне. З сярэдзіны мінулага тыдня ўзброеная апазіцыя і ісламісцкія групоўкі пачалі актыўна наступаць у бок сталіцы Дамаску. Пад іхны кантроль ужо перайшла правінцыя Ідліб і другі паводле велічыні горад краіны Алепа. У нядзелю сірыйская армія пры падтрыманні расейцаў узмацніла авіяудары па занятых паўстанцамі тэрыторыях. Загінулі прынамсі 25 мірных жыхароў. Прэзідэнт США Джо Байден памілаваў сына Гантера за злачынствы, якія той здзейсніў або мог здзейсніць у перыяд з 2014 года. Пераслед сына амерыканскі лідар назваў памылкаю. Гантэру Байдену пагражала 25 гадоў турмы за набыццё і валоданне зброяй у перыяд ужывання наркотыкаў і нясплату падаткаў. Яшчэ ўлетку прэзідэнт Джо Байден завяраў, што не будзе мілаваць сына. Трамп ужо назваў пастанову злоўжываннем і судоваю памылкаю. Гомельскія ідэолагі патрабуюць ад прадпрыемстваў вобласці адлучыць тэлевізары ды інфармацыйнае табло ад інтэрнэту. Пра гэта піша гомельскае выданне «Флагшток». Таксама чыноўнікі патрабуюць увесці мадэрацыю кантэнту, што транслюецца праз такія прылады. Журналісты мяркуюць, што новыя патрабаванні звязаныя з боязю чыноўнікаў у сітуацыі 24 лютага гэтага года. Тады пасля кібератакі на публічных экранах у Менску запусцілі зварот Святланы Ціханаўскай у гадавіну пачатку вайны ва ўкраіне. Камусьці менш на 1 кубак кавы, а для кагосьці вяртанне веры ў цуд. Распачаўся збор сродкаў на калядныя падарункі дзецям беларускіх палітычных вязняў. Сёлета яго арганізатар служба хуткай гуманітарнай дапамогі, а таксама партнёры акцыі. Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой і Асацыяцыя беларусаў Амерыкі.
Звярнуцца па дапамогу могуць сем'і з дзецьмі да 16 гадоў, адзін ці абое бацькоў якіх застаюцца ці былі раней у зняволенні. Аформіць заяўку сямейнікі могуць да 20 снежня. Цяпер на сайце Байсолу адкрыты адмысловы збор сродкаў на акцыю. Ахвяраваць можна любую суму, але не з беларускіх банкаўскіх картак. Кожнае дзіця на здзяйсненне каляднай мары атрымае 100 еўраў. Сёлета ў планах арганізатараў дапамагчы прынамсі 140 малым беларусам. Летась такія прэзенты атрымалі амаль 300 сем'яў. На відэасувязі Андрей Стрыжак, сузаснавальнік фонду Байсол. Вітаю, Андрей. Добрый день. Андрей, не пытаю, навошта гэтая акцыя «Падорым дзецям цуд». Пытаю, хто можа атрымаць гэтую дапамогу і якім чынам? Дапамогу могуць атрымаць усе тыя, хто да нас звернуцца з ліку наступных катэгорый. Гэта сваякі палізняволеных, сем'яў, дзе ёсць дзеці, дзеці да 16 год. У тым ліку гэта дапамога можа быць выдадзеная тым сем'ям палізняволеных, які ўжо вызваліліся з турмаў, неважна па якой прычыне, ці гэта была амністыя, ці гэта было вызваленне па сканчэнні тэрміна. І больш падрабязныя умовы таго, якім чынам можна падаць гэтую заяўку, дзе знаходзіцца форма, можна знайти на нашем сайте baisol.org і далучыцца да гэтай кампаніі менавіта, каб атрымаць гэтую дапамогу. Бачу, што збор ідзе, людзі чарговыя далучаюцца. Спадзяюся, што нашы гледачы далучацца таксама. Лічба 140 дзяцей названая. Чаму такая лічба менавіта? На сённяшні дзень у нас ёсць практыка папярэдніх такіх акцый. У сярэднім заявак, якія да нас прыходзілі, было прыблізна каля 250-280, гэта менавіта па дзецях. І мы арыентуемся на такую прыблізна суму 25-28 тысяч еўра, якія трэба сабраць до Новага года. Таму ўсіх заклікаю далучыцца да нас, таму што множыцель тут атрымліваецца 250 дзетак, і кожны дзіцёнак атрымлівае па 100 еўра. Сям'я, якая надала заявку, атрымлівае 100 еўра. І таму такая лічба, таму мы прывязваемся да яе, і заходзячы з нашых папярэдніх набораў на такія зборы, якія ўжо доўжацца вось 3 гады. Як увогуле выглядалі папярэднія зборы? Хіба ўсё закрывалася нават з горкай? Так, заўсёды было так, што мы збіралі трошкі з превышэннем гэтага збора. Гэтае превышэнне заўсёды ішло на наступны збор. У гэтым годзе таксама такая сітуацыя з школьнага збору, частка грошай перайшла на гэты калядны. Я спадзяюся, што і ў гэтым годзе у нас таксама будзе вялікая актыўнасць людзей. Мы яшчэ не браліся за моцны пушаны, прамоушаны гэтага збора. Я думаю, што літаральна праз некалькі дзён гэта ўжо адбудзецца. Пачынаецца адвент, і гэта вельмі добрая нагода для таго, каб далучыцца да гэтых падарункаў для дзяцей палізняволеных і хоць такім чынам іх падтрымаць і даць ім кавалачак свята. Я так разумею, што не толькі фонд Байсол удзельнічае і арганізуе гэта ўсё, ёсць яшчэ і партнёры. Так, у нас ёсць партнёры, гэта асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой, гэта амерыканцы Беларусі, іх асацыяцыя. Гэта дыяспоры па ўсім свеце. У першую чаргу, канешне, гэта дацкія нашыя партнёры, польскія партнёры. І я думаю, што з кожным годам тых людзей, якія да нас далучаюцца і робяць прамоушн гэтаму збору і робяць данаты, будзе станавіцца ўсё больш. Таму што беларуская дыяспора год за годам паказвае, што мы, беларусы, салідарныя і можам дапамагаць тым, хто зараз знаходзіцца ў бядзе ў Беларусі. Ну і цяпер галоўнае пытанне, якім чынам гэта зрабіць? Хіба ўсё проста? У нас ёсць механізмы, у нас ёсць тэхналогіі, якім чынам данесці гэтую суму, данесці гэтыя рэсурсы да людзей, якія маюць у гэтым патрэбу, пакуль яны працуюць. Кожны дзень, канешне, гэта робіцца ўсё складаней, але ж на сённяшні дзень гэтая магчымасць у нас ёсць, і мы з радасцю потым дзелімся той справаздачай, тымі фідбэкамі, якія прыходзяць ад сем'яў, там, дзе людзі расказваюць, наколькі для них важна было адчуць гэтую ўзаемапатрымку і дапамогу, і паказваюць на фотаздымках, што было куплена для гэтых дзяцей, расказваюць, якія святы прайшлі, і як усё адбывалася. Але як нашым гледачам зрабіць свой данат? Увайсці на вашу старонку і
На старонцы baisol.org ёсць вялікі калядны збор. Ён дзесьці наверсе старонкі знаходіцца, бо на яго шмат данаціць. Вы можете зрабіць донат з любой еўрапейскай або амерыканскай карты, таксама праз PayPal. Адзінае, што мы не рэкамендуем, строга не рэкамендуем карыстацца для гэтага расійскімі і беларускімі карткамі, таму што гэтыя банкаўскія сістэмы пад кантролем дыктатарскім рэжымам, і гэта можа быць небяспечна. Так што далучайцеся бяспечна і перадавайце гэтую дапамогу. Гэта зарад вашай дапамогі дзецям, якія зараз у гэтым маюць патрэбу. Тут няма ніякага абмежавання, кожны еўра з'яўляецца патрэбным. Так, безумоўна, кожны донат, які вы робіце, ён не будзе лішнім, тому што з гэтых маленькіх донатаў якраз такі складаюцца велізарныя лічбы. Калі мы справаздачымся год за годам пра сабраныя мільён альбо каля мільёна еўра, яны заўсёды складаюцца з невялічкіх донатаў кожнага чалавека, які хоча падтрымаць кагосьці. І донаты гэтыя бываюць у памеры ад 5 еўра і до 5000. Так што кожны донат будзе карысны і вельмі для нас важны. Так што заходзьце, донатьце, чакаем вас. Андрэй, таксама ты узгадаў ужо крышку пра гэта, пра бяспеку. Чаму для рэжыму так істотна перакрыць гэтую дапамогу? Падавалася б, закрыйце вочы, няхай людзі дапамагаюць адзін аднаму, гэта вас не датычыць, але не. Самая вялікая небяспека для любога дыктатарскага рэжыма – гэта салідарнасць, еднасць, гарызантальнай сувязі паміж людзьмі. Усё, што стараецца зрабіць дыктатура, гэта разарваць гэтыя сувязі, атамізіраваць грамадства, зрабіць так, каб людзі не давяралі адзін аднаму, каб яны баяліся адзін аднаго, каб яны ненавідзелі адзін аднаго. І ў гэтым шмат якія дыктатуры дасягнулі сваіх мэтаў. Я вельмі спадзяюся, што беларускае грамадства мае устойлівасць супраць гэтага. І 20-й год таксама паказаў, што беларусы здольныя яднацца і быць салідарнымі. І зараз кожны год мы бачым, што гэтая салідарнасць, гэты падмурак грамадзянскай супольнасці, будучы, якая адновіцца пасля таго, як у краіне адбудуцца дэмакратычныя перамены, яна якраз таки вельмі важная. І таму мы разумеем яе важнасць, але, на жаль, нашы супраціўнікі таксама разумеюць яе важнасць і наносяць удары па ёй і спрабуюць перарваць гэтыя ланцугі салідарнасці, якія ёсць паміж людзьмі. Калі казаць не толькі пра гэтую акцыю, якая дапамога цяпер найбольш патрэбная? Больш за ўсё я б звяртаў увагу на персанальныя зборы, якія з'яўляюцца на нашым сайце, таму што там вельмі шмат розных гісторый, якія трапляюць людзі, гэта і розныя няшчасці, якія здараюцца з нашымі суайчыннікамі, якія перажылі рэпрэсіі і потым выехалі за мяжу. Гэта і сітуацыі падтрымкі людзей, якія толькі выйшлі з турмаў і спрабуюць неяк наладзіць сваё мірнае жыццё, новае жыццё. Гэта і сітуацыі нашых добраахвотнікаў, якія ваююць ва ўкраіне, маюць патрэбу ў розных рэчах, у транспарце, у абароне ад FPV-дронаў і іншых всякіх спосабаў іх забіць. І таксама гэта дапамога ветэранам, якія скончылі ўдзел у расійска-украінскай вайне і зараз спрабуюць неяк усталявацца ў мірным жыцці. Так што гэта вось такія фокусы, на якія трэба звяртаць увагі больш і заходзіць да нас на baisol.org і выбіраць проста, якая гісторыя вам бліжэй, і асаблівую увагу звяртайце на нашы ананімныя гісторыі. Гэта гісторыі тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі і не могуць расказаць пра сябе шмат, каб не прыцягнуць да сябе ўвагі з боку сілавікоў. Яны таксама маюць патрэбу ў дапамозе. Дзякуй, Андрэй, за гэтую працу, дзякуй за гэтую размову. Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду Байсол, і заахвочвае гаспадарства таксама далучацца да збораў, і ў прыватнасці да гэтай каляднай акцыі «Падорым дзецям цуд». Гэтак выглядалі падзеі панядзелка. Дзякуй, што былі разам. Сергей Падсасонны. Добрага вечара. Да сустрэчы ў эфіры.